Добрый день! Сёлета мы святкуем 75-годзе са дня выдання кнігі Астрид Лінгрэн «Піпі доўгая панчоха». І сёння мы пазнаёмімся з атрыўкам кнігі ў перакладзе Дмітрыя Плакса на беларускую мову, дзе Піпі пасяляецца на вілі Кавардакуль. Тым прыгожым летнім вечарам, калі Піпі ўпершыню пераступіла парог вілы Кавардакулы, Томі і Анікі дома не было. Яны паехалі на тыдзень да бабулі. Таму брат з сястрою і не ведалі, што нехта пасяліўся ў суседскай вілі. І калі ў першы дзень пасля прыезду дамоў Томі і Аніка стаялі ля веснічак і глядзелі на вуліцу, яны нават і не здагадваліся, што новая сяброўка знаходзіцца гэтак блізка. Менавіта тады, калі яны там стаялі і думалі, што б такога зрабіць і ці прынясе гэты дзень нейкае прыемнае здарэнне, альбо будзе гэткім маркотным днём, калі нічога немагчыма і прыдумаць, менавіта тады ў агароджы вілы Кавардакулы адчынілася брамка, і на вуліцу выйшла дзяўчынка. Гэта была найдзівоснейшая дзяўчынка з усіх, каго Томі і Аніка толькі бачылі, і была гэта, вядома, Піпі доўгая панчоха, якая выйшла на ранішняй спад. Яе валасы мелі колер морквы і былі заплецены ў дзве каляныя тырчастыя коскі. Нос яе быў таго ж фасону, што і маленькая бульбачка, і быў увесь кропчаты ад рабацінак. Пад носам сапраўды вельмі шырокі рот са здаровымі белымі зубамі. Дзяўчынкіна сукенка была дастаткова незвычайная. Піпі пашыла яе сама. Задума была пашыць блакітную сукенку, але блакітнай тканіны не хапіла, і Піпі мусіла прышыць там-сям чырвоныя абрэзкі. На Піпіных доўгіх хударлявых нагах сядзела пара панчох. Адна з тых панчох была чорная, а другая карычневая. Чорныя чаравікі, роўна ўдвая даўжэйшыя за яе ступні, завяршалі ўбор. Ты чаравікі купіў у паўднёвай Амерыцы для Піпі і яе тата, каб яна мела што на падрост, але Піпі і бачыць не хацела ніякіх іншых. Што прымусіла Томі і Аніку расплюшчыць вочы яшчэ шырэй, дык гэта малпа, якая сядзела на плячы ў незнаёмай дзяўчынкі. Маленькая мартышка была адзетая ў блакітныя портачкі, жоўтую куртачку і мела на галаве белы саламяны брылёк. Піпі пайшла па вуліцы, адной нагой па тратуары, другой у рыштку. Томі і Аніка глядзелі на яе, пакуль маглі яе бачыць. Хутка Піпі вярнулася. Цяпер яна ішла задам наперад, каб не паварочвацца па дарозе дадому. Насупраць веснічак Томі і Анікі яна спынілася. Дзеці моўчкі глядзелі адно на аднаго. Чым скончыцца гісторыя пра Піпі, вы можаце ўзнаць у цэнтральнай дзіцячай бібліятэцы, калі прыйдзеце за кнігамі.